сваю хвалю. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які вы можете не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. Мой сённяшні госць – палітолог Валерый Карбалевич. І мы з ім пагаворым пра незразумелую сітуацыю вакол магчымага, верагоднага, ці як тут правільна слово падабраць, прызначэння новага пасла Расіі ў Беларусі. Інфармацыя пра тое, што нібыта на замену Сурыкаву дзеючаму паслу прыедзе Міхаіл Бабіч, з'явілася некалькі тыдняў таму. Некалькі тыдняў прайшло, але і сёння няма ніякага афіцыйнага адказу, будзе ці не будзе, збіраецца ці не збіраецца ён сюды прыехаць. Ну, прынамсі, з беларускага боку няма. Зараз мы паслухаем, што мне адказаў на гэтае пытанне, ці прыйшлі ўжо паперы наконт Міхаіла Бабіча ў беларускі МЗС, кіраўнік прэс-службы нашага знешнепалітычнага ведомства Анатоль Глас. Калі ласка. Датычна Міхаіла Бабіча, ўсё ж такі сцвярджаюць, што нібыта нават накіравалі ў наш беларускі МЗС адтуль з Расіі ангрыман на яго. Вот ці сапраўды? На жаль, нічога не магу адказаць. Хацеў бы, но адказаць нічога не магу. На гэты конт няма каментаў. Не можаце адказаць, таму што не каментуеце, ці таму што не прыйшло нічога? Не каментуем нічога. Вось такі адказ. Як вы думаеце, спадар Валер, чаму такая таямнічасць вакол гэтага магчымага прызначэння? Сапраўды, сітуацыя блізкая да скандальнай. Спачатку прозвішча Бабіча з'явілася ў расійскіх медыя. Потым афіцыйна Дзяржаўная дума яго запусціла працэдуру зацвярджэння, што прадугледжана расійскім заканадаўствам. То бок, расійскі бок афіцыйна назваў гэта прозвішча і як бы прапановвае гэтую кандыдатуру. А беларускі бок вядзе сябе вельмі дзіўна. 10-2 тыдні таму МЗС цвёрда адказваў, што агрэман пакуль не прыйшоў. А сёння вось такі адказ, які мы ўсе чулі. У мяне такая версія, што беларускі бок не хоча прымаць гэтага амбасадара і пакуль спрабуюць гэтае пытанне урэгуляваць на некім дыпламатычным, магчыма, ужо і палітычным узроўні, і таму МЗС не хоча адказваць ні так, ні не, таму што дзіўна, што агрэман за 2 тыдні з Масквы да Мінска ніяк дайсці не можа, да? І звярніце зноў жа ўвагу на такі факт. Нечакана Владзімір Пуцін патэлефанаваў Александру Лукашэнку гэтым тыднем і настойліва прапанаваў яму прыехаць у Сочы на перамовы. Хаця зусім недавно бачыліся, прыязджаў Пуцін і ўсё кіраўніцтва Расіі ў Менск на паседжанне вышэйшага дзяржсавета саюзнай дзяржавы. Здавалася б, нічога тэрміновага у адносінах не здарылася, і вот раптам такая прапанова прыехаць. А мая гіпотэза, што, магчыма, галоўным пытаннем, які будзе абмяркоўвацца, гэта якраз пытанне пра новага расійскага амбасадара. Я нагадаю невялічкую такую гісторыю з біяграфіі Міхаіла Бабіча. У 2016 годзе яго Масква спрабавала прызначыць паслом Расіі ва Ўкраіне. Але Украіна не пагадзілася з такой кандыдатурай, ну і не ўзгадніла Бабіча на пасаду пасла. Далі, так бы мовіць, адварот-паварот. Чым ён так, на вашу думку, можа быць, ну, не ведаю, як тут правильно сказаць, но не падыходзіць Мінску? Ну, Украіне зразумела, а Мінску чым не падыходзіць Бабіч? Што ў ім такога, можа быць, небяспечнага? Тут ёсць некалькі чыннікаў. Найперш важна зразумець, што дасюль роля амбасадара Расіі ў Беларусі і ўвогуле самой амбасады была не вельмі вялікая. Таму што беларуска-расійскія адносіны адбываліся, развіваліся з дапамогай зусім іншых ведомстваў. Найперш гэта ўрад,
урадоўцы, перамовы па энергетычным пытанням вёў у Москве пастаянна віцэ-прэм'ер Семашка. Вось все канфлікты з тым, што Расія не дапускае на сваю тэрыторыю беларускае харчаванне. Тут вёў перамовы міністр сельскай гаспадаркі Заяц, віцэ-прэм'ер па АПК Русы. Вось. А Міністэрства замежных спраў і Беларусі, і Расіі ў двухбаковых дачыненнях яно іграла невялікую ролю, а паколькі амбасада гэта структура МЗС, то і роля амбасадара была невялікая, і сам факт, што вось на гэтай пасадзе даўно знаходзіцца Александр Сурыкаў, 12 гадоў, яму ўжо зараз 77 гадоў. Ну, сам гэты факт сведчыць пра тое, што гэтай пасадзе не надавалася вялікая ўвага. Таму вось адправілі чалавека, якому трэба было некуды прызначыць, таму што ён страціў пасаду губернатара Алтайскага краю. Ну і каб ён не нашкодзіў моцна, ну куды? Ну, Беларусь, вось няхай едзе, тут асаблівай шкоды не будзе. А вось прызначэнне Бабіча – гэта зусім іншы палітычная вага чалавека. Ён быў паўнамочным прадстаўніком прэзідэнта Расіі ў Волжскай акрузе. І што асабліва важна, на што я хочу звярнуць увагу, менавіта, вось вы ўжо сказалі, што яго прапаноўвалі амбасадарам у Украіну. У сітуацыі, калі Расія і Украіна вядуць фактычна вайну, і адносіны з Украінай прынцыпова важныя для Расіі. І вось менавіта на пасаду амбасадара Расіі в Украіне прызначаюць Бабіча. Гэта кажа пра яго сапраўды вялікую, важную палітычную вагу. То бок Бабіч – гэта чалавек, якога можна назваць крызісны менеджер. І вось такі крызісны менеджер накіроўваецца ў Беларусь. Хаця, здаецца, у Беларусі ўсё ціха, нармальна, і некага канфлікту такога вострага з Расіяй няма. І я думаю, што гэта насцярожвае Александру Лукашэнку. Давайте послухаем меркаванне вашага украінскага калегі, дырэктара Інстытута сусветнай палітыкі Яўгена Магды, які патлумачыў, якія ён бачыць небяспекі для Беларусі ў прызначэнні Бабіча послом у нашу краіну. Калі ласка. Бабич выглядит нарочито военным, то есть он как такой именно как элемент гибридной войны без всяких прикрас. Я не думаю при этом, что в Беларуси угрозы от Бабича будут носить такой характер, как в Украине. Ну, по крайней мере, потому что характер российско-украинских и российско-белорусских отношений, безусловно, разный. Ну, это абсолютно понятно. Но при этом я полагаю, что Россия вообще делает ставку на заметную активизацию отношений с постсоветскими странами, именно теми странами, которые так или иначе балансируют между Россией и Европейским Союзом. То есть это не только Беларусь, но и Молдова, куда назначили посредством по отношениям с Молдовой назначили Дмитрия Козака, автора известного меморандума Козака. Как я понимаю ситуацию в российско-белорусских отношениях, отказаться от агримана Бабичу Минск не может, но ему придется уже сейчас выстраивать какую-то линию поведения и готовиться к возможным неожиданностям. Понятно, что сам по себе посол там условно не осуществляет какую-то шпионскую деятельность, но его присутствие, оно, безусловно, вдохновляет тех, кто хочет восстановления подчиненности Украины в отношениях с Россией. Это, по-моему, абсолютно понятно. И это та ситуация, которую можно и нужно транслировать и на российско-белорусские отношения, потому что там было по делу Регнума процесс, да, идет какая-то небольшая белорусизация в Беларуси, восстановление каких-то моментов, то я думаю, что появление российского посла серьезно вдохновит тех белорусских политиков, экспертов, лидеров общественного мнения, которые видят себя исключительно в союзе с Россией. Я думаю, что мы будем наблюдать активизацию российской политики в целом
на всем европейском континенте. И поэтому в этом контексте Беларусь не станет исключением, потому что, скажем, прагматично, демонстрация успеха в Беларуси может стать таким либо усиливающим фактором, либо компенсатором каких-то неудач России в деле усиления своих позиций в Европейском Союзе. Поэтому я думаю, что Бабич приедет в Минск именно с четким видением. Я не готов сейчас говорить об изменениях в межгосударственных отношениях. Я понимаю, что они стали сложнее, например, после начала, я имею в виду белорусско-российские отношения, после начала российской агрессии против Украины. Поэтому, думаю, что будут достаточно серьезные вызовы для официального Минска. Подводячы вынік, можна сказаць, што Бабіч на пасадзе амбасадара России ў Беларусі гэта пагроза незалежнасці і суверэнітэту Беларусі. По крайней мере, это жест, который демонстрирует, что Россия в большой игре, которую, возможно, Путин хочет развернуть, судя по последним его действиям, не станет считаться с белорусским суверенитетом. Вот такое меркаванне дырэктара Інстытута сусветнай палітыкі з Киева Евгены Магды. Мы з ім сёння гаварылі па тэлефоне, абмяркоўвалі гэтую тэму. Ці згодны вы, ці бачыце вы такія пагрозы? Па-першае, я мяркую, што прыезд сюды Бабіча прывядзе да таго, што роль расійскай амбасады ўвогуле і роль персанальнага амбасадара у беларуска-расійскіх дачыненнях падвысіцца. Магчыма, гэта і не дрэнна, і не добра для Беларусі, але вось іншы чыннік. То бок актывізацыя расійскага амбасадара і расійскай амбасады можа стаць канфліктагенным чыннікам у беларуска-расійскіх дачыненнях. І я думаю, што вось менавіта гэтага афіцыйны Мінск не хацеў бы, то бок дадатковага чынніку канфлікта. Зразумела, што амбасадар, які б тут не быў, не можа радыкальна паўплываць на беларуска-расійскія дачыненні, на іх робяць уплыў зусім іншыя чыннікі, але амбасадар можа быць каталізатарам нейкіх непрыемных для Беларусі працэсаў. Напрыклад, ён можа вельмі моцна актывізаваць, пра што вось казаў Магда, некія прарасійскія арганізацыі ў Беларусі. Вось тое, што адбылося на 9 траўня, калі пад брэндам «Бессмертны полк» прайшоў па Мінску, скажам так, прарасійскі марш, вось гэта такі сігнал, такі званочак. Вось. І Бабіч можа моцна актывізаваць гэты працэс, і зразумела, што гэта не падабаецца афіцыйнаму Мінску. Мінск не хацеў бы гэтага. Вось. І таму зараз, як можна меркаваць, спрабуе неяк кулуарна неяк адмовіцца ад гэтай кандыдатуры, пакуль не выносячы гэты канфлікт на паверхню, публічную плашчыню. Таму такая дзіўная пазіцыя МЗС па гэтаму пытанню. І, дарэчы, тут можна ўзгадаць такую аналогію. Памятаеце гісторыю з расійскай вайсковай базы ў Беларусі, да? То бок, расійскі бок у аднабаковым парадку пачаў таксама працэдуру узгаднення, прычым публічна агучаную, у той бок, як беларускі бок маўчаў. І ніякага дазволу, ніякага згоды на гэтую базу не даваў. І толькі калі ўжо працэс зайшоў далёка, Лукашенко сказаў, што не, нам база не патрэбна і так далей. Вось я тут бачу падобную аналогію. У Расіі пра амбасадара ўжо гавораць на афіцыйным узроўні, а Беларусь маўчыць. Мы працягнем нашу размову наконт верагоднай кандыдатуры новага расійскага пасла ў Беларусі з Валерыем Карбалевічам пасля невялічкай паўзы. Зараз кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. З вами працуе ў студыі Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Ад самага сэрца Еўропы. Еўрарадыё. Еўрарадыё.
Час ведаць, што адбываецца. 15:20, при микрофоне Лиза Кучаравая. Вітаю, запрашаю на кароткі інфармацыйны выпуск навінаў. Генпракуратура настойвае, што добраўпарадкаванне вайсковых могілак у цэнтры Мінска павінна адбывацца з захаваннем гістарычнага, культурнага і духоўнага аблічча гэтага месца. Акты пракурорскага нагляду, у якіх прапісваецца часова прыпыніць працы па рэканструкцыі могілак, накіраваны на адрас Мінкульта і Мінгарвыканкама. На сёння работы на вайсковых могілак павінны быць прыпыненыя. Паведаміў Еўрарадыё намеснік кіраўніка аддзела інфармагенцтва Генпракуратуры Дмітрый Брылёў. Спецкамбінат КБА ў чэрвені гэтага года пачаў добраўпарадкаванне тэрыторыі вайсковых могілак, якія выклікалі масавае абурэнне ў беларусаў. У Вільні беларускую мову палічылі польскай, рускай ці украінскай. Партал Дэлфі даў мінакам паслухаць гаворку вяскоўцаў з віленскага краю, і толькі 2 чалавекі сказалі, што чуюць беларускую мову. На гэтай мове ў Літве гавораць дзесяткі тысяч мясцовых жыхароў, але яе мала хто пазнае, гаворыцца ў гэтым матэрыяле. Доктар філалагічных навук Алесь Адамовіч кажа, што на запісе адзін з дыялектаў беларускай мовы, у якім зусім няшмат русізмаў ці паланізмаў. Вільня у першай палове 20-го стагоддзя была цэнтрам беларускага руху ў расійскай імперыі, пасля ў Польшчы. Больш інфармацыі і гэты матэрыял чытайце на euradio.fm і заставайцеся разам з намі. Новая аўтарская праграма з Дмітра Лукашука і Максіма Гарунова. Ідэя X. Шточацвера, 16-й гадзіне. Слухай на хвалях Еўрарадыё, глядзі ў соцсетках і пакідай свае каментары. Шукай ідэю X з нашымі гасцямі, вядомымі палітыкамі, топавымі эканамістамі, прасунутымі айцішнікамі і знакавымі асобамі сучаснай культуры. Еўрапейскае радыё для Беларусі. Вітаю вас. У студыі працуе Дмітрий Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. І разам з палітолагам Валерыем Карбалевічам мы абмяркоўваем магчымае прызначэнне на пасаду пасла Расіі ў Беларусі Михаіла Бабіча. У размове з Еўгенам Магдай прагучала такая фармулёўка ці характарыстыка, якую ён даў Михаілу Бабічу. Элемент гібриднай вайны. Ці згодны вы з такім? Ну, тут можна выказваць толькі некія гіпотэзы. Бабіч ні разу не займаў дыпламатычную пасаду ў сваёй кар'еры. Ён не быў амбасадарам у іншых краінах. Таму меркаваць пра яго можна толькі на ўзроўні нейкіх гіпотэз, нейкіх уяўленняў. Вось. Ну, не думаю, што пытанне пра гібридную вайну супраць Беларусі сёння стаіць на парадку дня ў Расіі. Тым не менш, вы адзначылі, што, вот як і Еўген Магда, што прысутнасць такога менавіта чалавека на пасадзе расійскага пасла можа актывізаваць нейкія прарасійскія плыні ў Беларусі. Так, абсалютна так. Гэта таксама, гэта рэальна. Вядома, што расійская амбасада падтрымлівае, у тым ліку і фінансава, некаторыя прарасійскія арганізацыі, якія тут звязаны з развіццём расійскай культуры, вось, і іншыя. Вось, ну, але на сённяшні дзень у Беларусі няма прарасійскіх палітычных партый. Праеўрапейскія ёсць, прарасійскіх няма. У Беларусі няма прарасійскіх газет, скажем так. Праеўрапейскія ёсць, прарасійскіх няма. Аналітычных цэнтраў нейкіх такіх прарасійскіх таксама няма. А вот это вот цитадель, што была? Ну, па-першае, яна ўжо, здаецца, яе няма. Другое, некая актыўнасць вялікай таксама цяжка ўявіць. Па-трэцяе, яе актыўнасць толькі ў інтэрнэце. Вот інтэрнэт-рэсурсы, якія працуюць на Беларусь, якія з Масквы працуюць ці моцна звязаны з Масквой, такія ёсць, зразумела. Вось, але каб от тут на тэрыторыі Беларусі некія аналітычныя цэнтры прарасійскія працавалі, ну, я не ведаю, там імха-клуб, это ўсё-такі рэсурс інтэрнэт, скажем. Вось. І вось гэтую сітуацыю можа памяняць новы амбасадар. Лукашенко гэта вельмі не падабаецца. Ён імкнецца захоўваць манаполію на адносіны з Расіяй.
І таму любыя арганізацыі палітычнага кшталту, якія тут спрабуюць ўзяць на сябе вось гэтую лінію, быць больш прарасійскім, чым афіцыйны Менск, вось беларускія ўлады ўсяляк гэта перапыняюць. І вот я думаю, што Лукашенко асцерагаецца, што з прыездам новага амбасадара эта сітуацыя памяняецца, і гэта стане элементам канфліктнасці ў беларуска-расійскіх адносінах. Каб захаваць прынцып раўнавагі, мы зараз паслухаем меркаванне яшчэ аднаго палітолага, дацэнтра кафедра паліталогіі Маскоўскага дзяржаўнага інстытута міжнародных адносінаў Кірыла Коктыша, які не згодны ні з вашай трактоўкай прызначэння Бабіча ў Мінск, так і з пазіцыяй Яўгена Магды на гэты конт. Калі ласка. Ну, насамрэч, ён мае рэпутацыю не то, чтобы особо удалого кіраўніка, хотя праблемы ніякія пытанні не завальваў. Але ён быў на якім шэрагі пасад даволі кароткі тэрмін. Ці ён быў так звышэфектыўны, ці ён ўсё ж таки быў даволі канфліктны. Гэта невядома. Калі ён все-таки быў прызначаны на шэраг адказных пасад, то здаецца, што ўсё ж таки трэба меркаваць яго і ўспрымаць як нейкага эфектыўнага менеджера, які ўсё ж таки здольны вырашаць пытанні, а не канфліктаваць. І палітычны прызначэнец з'яўляецца звычайна там, дзе не трэба нешта мяняць, дзе трэба ўсё падтрымліваць як ёсць, аліцатвараць, але нічога раптоўна не мяняць і ніякіх такіх балючых рэформаў не делаць. Бо звычайна ведае, як рабіць рэформы, як трансфармаваць адносіны, як там, скажем так, прыдаць ім пэўную дынаміку, гэта ўжо все пытанні хутчэй да кар'ернага дыпламата. А палітычны прызначэнец гэта яшчэ адзін прызнак таго, што пытанне з боку Москвы не стаіць о нейкіх радыкальных трансфармацыях на беларускую напрамку. І звычайна здаецца, што пытанне ўсё ў тым, што Суркаў насамрэч дасягнуў прыдэльнага ўзросту, крыху пераседзеў гэты прыдэльны ўзрост, ну і трэба кімсьці дастойным гэтую пасаду замяніць. Такое меркаванне выказвае Кірыл Коктыш, дацэнт Маскоўскага дзяржаўнага інстытута міжнародных адносінаў. Маўляў, прызначэнне Бабіча, палітычнага прызначэнца, а не кар'ернага дыпламата, гэта азначае, што ўсё добра ў нашых адносінах, нічога не трэба мяняць, нічога трансфармаваць, неяк штурхаць ці змяняць, і таму вот ён проста будзе аліцатвараць, як сказаў Коктыш. Ну, все так, але вось я звярнуў увагу на каментар, які з'явіўся старшыні камісіі па справах СНД Дзярждумы Расіі Константина Затуліна, які выказаў такую думку, што Беларусь як бы не зусім замежжа. Вось такі сэнс яго меркавання, калі вось ён таксама каментаваў і кандыдатуру Бабіча. Вось, а я мог бы пагадзіцца з Кірылам Коктышам, калі б не вось гэтая спроба прызначыць Бабіча амбасадарам Расіі ва ўкраіне. Вось, амбасадар Расіі ва ўкраіне ключавая фігура сёння для расійскай замежнай палітыкі нават. І ўнутранай палітыкі. І вось калі такога чалавека спрабуюць прызначыць у Кіеў, значыць, на яго складаліся некія такія вялікія як бы прызначэння, вялікія планы. Вось, і я яшчэ раз сфармулюю, так сказаць, гэтую думку, што Масква бачыць у Бабічы крызіснага менеджера. Вось, і я такую ацэнку раблю менавіта вось з гэтай спробы прызначыць яго амбасадарам ва ўкраіну. Ну добра, зразумела, ва ўкраіну прызначыць крызіснага менеджера падчас менавіта такога канфлікта, зразумела. А ў Беларусь, які ў нас у нашых адносінах патрэбен крызісны менеджер, каб выправіць іх? Бачыце, Масква не задаволена тым, што ў замежнай палітыцы Беларусь усё больш і больш становіцца незалежнай.
Беларусь не падтрымала Россию ў яе канфлікце з Украінай, не падтрымала Россию ў яе канфлікце з Захадам увогуле. І па шмат якіх пытаннях Беларусь у замежнай палітыцы ўсё больш і больш робіцца самастойнай, наладжвае даволі цесныя адносіны з Кітаем, што Маскве не падабаецца. І Масква бачыць такую тэндэнцыю, такі тренд. І куды гэты тренд можа прывесці. Невыпадкова расійскія шавіністычныя сайты зараз увесь час цвердзяць, што Беларусь ідзе па шляху Украіны. І я думаю, што ў такім выглядзе можа Масква і не мысліць, і не думае, но некая такая насцярога ў гэтым сэнсе ёсць. І гледзячы з гэтых трендаў, з такой насцярогі, і з'явілася кандыдатура Бабіча. Добра. Прыехаў, да прыкладу, гэты крызісны менеджер Бабіч у Мінск паслом. І што ён мусіць зрабіць, чаго дамагчыся? Нешта вырашыць, але як это павінна выглядаць? Што павінна зрабіць Беларусь, каб задаволіць Маскву і Бабіча і ўсіх астатніх? Беларусь, паводле жадання Масквы, павінна больш прарасійскую лінію праводзіць у замежнай палітыцы, не ствараць ніякіх праблем у Еўразійскім эканамічным саюзе, а сёння праблем шмат, асабліва з тых жа канфліктаў вакол экспарту беларускага харчавання ў Расіі, а не ствараць ніякіх дзеянняў, якія б у Маскве разглядалі як дыстанцыя ад Расіі ў некім культурным сэнсе, там беларусізацыя, там беларуская мова, там выцясненне нейкіх расійскіх, магчыма, інфармацыйных тэлеканалаў ці перадач і так далей, і так далей. Я думаю, што гэта хацела б Масква, але гэтага якраз асцерагаецца Мінск. І таму, калі сітуацыя такая сёння ёсць, цалкам рэальна, што Мінск адаб'ецца ад гэтай кандыдатуры, я такога не выключаю, і тады гэта ўжо будзе сапраўды пэўны скандал. Тым не менш, скажем, той же самы Яўген Магда кажа, што Мінску немагчыма будзе адмовіцца ад гэтай кандыдатуры. Як, маўляў, і Украіна наўрад ці падмовілася, калі б ёй прапанавалі Бабіча не ў 16-м, а ў 14-м ці ў 13-м годзе. Ці падзяляеце вы такое меркаванне? Можам праявіць характар беларускі? Я думаю, цалкам рэальна адмова ад гэтай кандыдатуры гэта больш рэальна, чым адмова ад расійскай вайсковай авіябазы. Ад расійскай вайсковай авіябазы Беларусь адмовілася. А гэта ўжо такі быў даволі моцны і канфліктны адносна Масквы палітычны жэст афіцыйнага Мінска. І таму на гэтым тле адмова ад кандыдатуры амбасады, яна менш канфліктная і менш вострая. Таму я цалкам лічу, што гэта цалкам рэальна. Тым больш, што ўжо быў прэцэдэнт. Здаецца, ў 2005 годзе ў Беларусь хацелі накіраваць таксама былога губернатара, здаецца, Аяцкага, прозвішча яго. Але ён тады нешта такое ляпнуў. Так, ён не зразумеў сваёй новай пасады і на прэсавай канферэнцыі казаў, што Лукашенко не павінен моцна надзюмаць шчокі. І пасля гэтага Беларусь адмовіла, і прычым ужо ён надзьмула грудзі. Прычым Аяцка ўжо быў прызначаны афіцыйна, ўжо указ прэзідэнта падпісаны, Беларусь пагадзілася, але ён яшчэ проста не паспеў даехаць да Мінска, і пасля гэтай скандальнай заявы прыйшлося новага амбасадара шукаць, і такім амбасадарам стаў цяперашні Александр Сурыкаў. Таму прэцэдэнт ёсць. Іншая справа, што Расія паспяшалася ўжо публічна запусціць працэс. Калі б Расія гэта не зрабіла, то тады намнога лягчэй было гэта ў кулуарах ўсё вырашыць. А пра што гэта сведчыць? Як з этой базай Расія нешта вырашыла, а потым толькі, у Беларусі ж трэба там нешта ўдакладніцца на гэты конт. Зараз з гэтым амбасадарам, яны там ужо ў Дзярждуме ўсё для сябе вырашылі, а потым думаюць, тут жа ж нейкія дакументы трэба ў Мінск паслаць. А гэта элемент ціска, ставіць саюзніка перад фактам, які ўжо адбыўся. І ты тым самым паставіць саюзніка ў такую сітуацыю скандалу.
потому что адмова ад амбасадара, ну, это скандал. Это способ сродак ціску на краіну. Ну, сыходзячы з вашых меркаванняў, ўсё ж таки Беларусь можа праявіць характар і адмовіцца, але вот гэта дражненне рускага мядзведзя, там дзёргаць яго за вусы, наколькі это можа быць небяспечна, бо адзін раз ладна, а тут і з базай, і не падтрымалі ва ўкраінскім канфлікце, і гэта яшчэ, там мала ли яшчэ што назбіраецца. Ну, бачыце, за 24 гады кіравання Александра Лукашэнкі колькі было такіх канфліктаў і войн, і нафтавых, і газавых, і малочных, і цукровых, і харчовых, і якіх толькі не было. Таму гэта не першы скандал, не першы канфлікт. Я думаю, што Лукашенко добра за гэты час зразумеў, на якую кропку можна націскаць, каб вырашыць гэтыя пытанні. Ён часта, калі ён бачыць, што канфлікт не атрымоўваецца, то ён выцягвае яго ў публічную плашчыню, пачынае публічна сварыцца, там стукаць кулаком па сталу, топаць нагамі, і часта гэта спрацоўвае. Лукашенко добра ведае тыя чырвоныя лініі, якія пераходзіць не трэба. Ён лоўка навучыўся, так сказаць, дасягаць свайго адносна Москвы. Таму не думаю, што гэта, так сказаць, першы выпадак і не апошні, і калі Лукашенко зусім заўпарціцца, то, я думаю, цалкам рэальна адбіцца ад гэтай кандыдатуры. Я думаю, што вот ключавым можа быць перамовы ў Сочы. Але ж таксама невядома, ну вот адаб'емся ад Бабіча. Дадуць яшчэ якога-небудзь не менш такога незразумелага, і да якой ступені зможам так адбівацца? Ну, разумееце, ну, в прынцыпе, у дыпламатычных адносінах пасада амбасадара – гэта тая пасада, якая павінна задаволіць абодва бакі. Тут не пытанне нават у беларуска-расійскіх адносінах. Таму і не выпадкова ж патрэбен агрэман. Вот. Таму, ну, я думаю, што будуць шукаць чалавека, які б задавальняў і Мінск. Ці можам мы ўсю гэтую сітуацыю, ну вот пра тое, што такое вот спроба ціску на Беларусь з боку Москвы вы ўжо сказалі, а ці можна вот тое, што вот мы так сябе паводзім у дадзенай сітуацыі, ну пакуль што яшчэ невядома, праўда, да чаго дойдзем. Гэта гіпотэза, гэта наша гіпотэза пакуль. Да, невядома, да чаго дойдзем, але калі ў такім лепшым варыянце разглядаць сітуацыю, што вот мы так праяўляем характар, там не трэба з намі лічыцца, ці азначае гэта, што мы больш незалежную знешнюю палітыку пачынаем праводзіць? Ад Расіі, я маю на ўвазе. Ну, я б сказаў, што больш незалежную замежную палітыку Беларусь пачала праводзіць пасля 14-го году, пасля Крыма. Таму гэты працэс, ён не сёння пачынаецца. Вось. І гэтая сітуацыя з амбасадарам, гэта будзе проста яшчэ адзін крок на гэтым шляху. Дзякуй вялікім. Я нагадаю, што з намі сёння ў студыі быў палітолог Валерый Карбалевіч. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. В студыі працаваў Зміцер Лукашук, і мы абмяркоўвалі магчымае прызначэнне ў якасці пасла Расіі ў Беларусь Михаіла Бабіча. І што чакае будучае беларуска-расійскіх адносінаў. Слухайце Еўрарадыё. Новая аўтарская праграма з Дмітра Лукашука і Максіма Гарунова. Ідэя X. Шточацвера, 16-й гадзіне. Слухай на хвалях Еўрарадыё, глядзі ў соцсетках і пакідай свае каментары. Шукай ідэю X з нашымі гасцямі, вядомымі палітыкамі, топовымі эканамістамі, прасунутымі айцішнікамі і знакавымі асобамі сучаснай культуры.